пазнаў. О, нават падабайка адна стаіць. А стрым такі пачынаю. Прям незвычайна і прыемны. Дзякуй. Ну што ж, сёння я не спазніўся. Буду паказваць вам вельмі файны парк. Знаходжусь для пачатку я вось в такім месцы. Мабыць, вы ўжо бачылі некаторыя стрымы маі прямо адсюль. Самае цікавае, што гэта файны армянскі помнік. Там телевышка ереванская. А вось той будынак, гэта зараза якая-то расійская установа. Па шчырасці нават не хочу называць, што за яна. Ну што ж, пакуль народу няма, пачакаем, разварушымся. Давайте кто-нибудь под'ядноўвайцесь да мяне, і тады будем расказваць. Я разумею, што дзень выходны і можна было зарабіць, здаецца, пазней. І тут, дарэчы, вельмі класна, калі уже цемнее, асвятленне файнае, шмат чого адбываецца, але ў мяне камера, якая, на жаль, всю прыгажосць менавіта начнога жыцця Еревана не пакажа. Ну што ж, пачакаем, пакуль появятся люди, а то нікога нема. Ну, пакуль нікога нема, скажу некалькі слоў да пачатку стрыма. Прикольна, што нікога нема наогул. Уже за 2 хвіліны. Як-небудзь у памяці хтосьці паглядзіць у запісе. Ну, дык вось. Ну, па-першае, любы, хто зашоў на мой канал, згодны, што... Вітанкі першаму гледачу. Так вось, любы, хто зашоў на мой канал і пачынае глядзець стрымы, згодны, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос. Прям хто пачуў, гэта і збег. Ну, так бывае, нічого страшнага. Спачатку я, канешне, хочу сказаць пару слоў з прываду падзей у Тбілісі. І, ў прынцыпе, ў Сакартвела. Вельмі шкада мне, што я не магу знаходзіцца там цяпер, падтрымаць народ Сакартвела хаця б тым, што паздымаю то, што і як ідзе адбываецца на фота, на відэа. Ну, шкада, канешне. Магу толькі дыстанцыйна, аж 11 чалавек, магу толькі дыстанцыйна выказаць сваю салідарнасць і падтрымку. Господарство, я з вами, як мінімум, всей душой і сэрцам. Перемоги вам. Я вельмі спадзяюся, што Сакартвела зноў будзе свободна. Так само, як і Беларусь, так само, як і Украіна. Прям расце колькасць гледачоў нават на дзіва. Дзякуй, дзякуй. Господарство, хто зашоў глядзець, не забывайте поставить падабайку. И, хотя бы привітанне написать в комментах. Это просовывая стрим. Итак, я сегодня зраблю стрим по невеликой адносна тэрыторыі, але вельмі насычанай аб'ектамі, на якія варта звярнуць увагу. И просто провести тут хотя бы пару вечароў. Потому что, чтобы одним вечером все аб'яць можна, але гэта прыйдзецца бегаць як не ў сабе. А калі вы адпачываеце, праводзіце час, гэта не патрэбна. Все можна зрабіць не спешача. Итак, вось не переключилась. Вось гэта помнік аднаму з нацыянальных герояў Арменіі. Я зараз абайду яго кругом, пакажу, што за ён, а потым раскажу, што гэта за чалавек быў. Помнік гэта Вардану Міміканяну, славутаму вайскаводу армянскаму. Ён нарадзіўся ў 388 годзе. Быў адным
з кіраўнікоў паўстання супраць тагачаснай імперыі персідскай у 449 годзе. Пачалася яно, ў 451 скончылася. Чалавек узначальваў войскі ў бітве, якую, на жаль, прадулі аварарайскай бітве. Бывае крыху складана сказаць, але яно варта таго, щоб хаця б паспрабаваць. Тады 20-тысячнае войска армянскае супрацьстаяла 60-тысячнаму. Хаця не, па лічбах, якія вось з Вікіпедыі, усё войска 60 тысяч было міміканяна, а супраць іх выступіла было 214 тысяч войск пад камандаваннем Мушкана Мисалавурта, гэта персідскага войскавода, і ў тым ліку было 15 баявых слоноў. Гэта была моцная бітва, якую, на жаль, прадулі, але вынік гэта было дало. У выніку адстаялі сваё права маць аўтаномію армяне тады і захаваць за сабой права заставацца хрысціянамі. Персідская дзяржава тады адбіў мяч чалавеку, вон этому хлопцу, правда, не в той бок паходу. Тады асновай персідскай дзяржавы была зараастрыйская рэлігія. Ну а цяпер крышачку я раскажу пра гэта месца і пакажу. Тут выгульваюць сабак з аднаго боку, з другога боку вось менавіта гэту частку гэтага парка вечарам акупоўваюць скейтбардисты. І тут вы можете проста, сидячи на гэтым месцы, полюбавацца помнікам, полюбавацца падсветкай тэлевежы ереванскай. Яна вельмі прыгожая выглядае у цёмны час сутак. І паглядзець кучу удалых і няўдалых трукаў на скейтбордах. Вось прям вось на гэтай вось пляцоўцы. Ну і зараз пройдземся крышачку каля помніка, пашукаем. Я спадзяюсь, што тут штосьці дзесьці будзе напісанае. Дарэчы, я думаю, дзе мои акуляры дзелись ад сонца. А яны вось. Таму што б'е па вачах, канешне, сонца вельмі моцна. Ось такі помнік. Ось тут зараз дзеці таксама той же самы футбол граюць. Нехта таксама здымае помнік. Ну, надпісаў я ніякіх пачамусьці не бачу. Але вось ззаду вось такая цікавая рэч зробленая. Паглядзім пад хвост каню таксама. Ну, вось пройдземся далей. Сейчас я подумаю, тудой альбо сюдой. Мабыць, пройдземся тудой. То, куда я сейчас пойду, гэта называется англійскі парк. Во, хай не скейтбордисты, але зараз чалавек таксама збіраецца патрэніравацца. Я разумею, некія трукі будуць развучваць. Вось такое гэта месца цікавае. Зараз в Ереване добра, всего 26 градусов. Гэта не 38-40, як бывало раней. Уже можна хадзіць нават нормально днем. Зараз тут 5 гадзіна. Ці то вечара, ці то не вечара. А вось там, калі бачыце, вернісаж, по якому у мяне таксама є стрым, можете зайсці паглядзець. Месца, дзе куча самых розных сувеніраў прадаецца. У тым ліку я сёння даведаўся, якія традыцыйныя армянскія ножы. Гэта вельмі цікава.
Я довго шукав, знайшов такі чоловіка, який змог мені гэта расказаць. Так, пакуль што не ведаю, ці там паставіў хто яшчэ падабайку, ці напісаў які камент. Зараз зойдзем у цень і паглядзім. Вось там можна прайсці па роўнай, а вось тут прыйдзецца вось па такім прыступкам. І пайшлі, называецца. Можем пайсці тудой, можем пайсці тудой. Пойдзем сюдой, потому што есть што паглядзець менавіта тут вельмі цікавае. Вось месца для выгула сабак, я так разумею. О, бачу першыя каменты. Зараз дзе-небудзь спынюсь і іх прачытаю. Тут вельмі цікава вот так выкладзены ходнікі. І з нейкім малюнкам, і такімі, я б не сказаў, што это тротуарная плітка, гэта камні. Цёсаныя камні. Па шчырасці так крышачку слізкія. І кафешкі, само сабой. Правда, незразумела, а не, працуюць. Працуюць. Ось зараз мы пройдзем сюдой. І там таксама цікавае будзе бачна. Камера, я уже говорил некалі, повторюсь, хто може перший раз на моем канале, що, на жаль, у меня вось тільки такая камера зараз може робити стрими. Ну, тут як є. До речі, що парк ангельський зрозуміло, тому що, бачите, є такі кусти по боках підстрижені з неким малюнком. І ось, зараз ми вийдемо і побачимо. Вельмі цікаве. Опа! Що ми там бачимо? Як ви думаєте, що це за помник? Ну, хто мой стріми раніше глядів, ведає, а хто не глядів, я не буду казати, я просто подойду і дам вам прочитати самим. Читайте. Ось ось. Тут я, до речі, познайомився з одним хлопчиком, українцем. Ходить, прибирає, приносить квітки, і та частка діаспори української в Єревані, яка, в принципі, хоч чимось займається, оказується, така і є, в відрізні від білоруської, до речі. Прибирає тут, приносить квітки. Ось пару днів тому я був, тут були інші квітки, чим зараз стоять. А зараз стоять ось такі квітки. І реально з тим, що армяне чомусь Шевченка шанували, що приємно. Білоруських об'єктів нема ніяких. Каля цього помника ось такі лавочки по боках. І тут вельми люблять парочки збиратися. Зараз по-хутенькому вам ще одну лавку покажу і сиду, щоб людям не перешкоджати. Ось там ще є лавочка. А тут довго був плот, якийсь ремонт. А тут потім оказалося, опа-на, прикольна дитяча пляцовка. Ну, я пройду збоку, покажу подробязні криху пару хвилин тому. А спочатку покажу, що тут ось, не ведаю, що це, река, чи що, ну це просто варто один раз вам побачити. Прикольно глядиться, я скажу. Опа. Зараз подумаю, як дойти так, щоб показати. Ходники мені подобаються, з яким узором. Я так і розумію, що щось на кшталт нашої Неміхи
загнанные под землю. Але гэта не асноўная река Еревана дакладна. Я проверял по карте, не она. Тут крышечку темная, ничего не растет, поэтому выбрудню свои пантофли. Але бывает. Вот сейчас мы с вами пройдем и поглядим еще кучу цікавої экзотики. Ось просто полюбуйтесь, яку зробили дитячу пляцовку. З видумкою, треба сказати. Я так... О! А ми можемо навіть почитати, що це таке. Оп! Написано на 2 мовах і навіть шрифтом Брауля для тих, хто не бачить. І навіть служба, куди можна екстрено набрати. Ось такий об'єкт. Хармбра Хаут. Прикольно. Ось гэта дзіцячая пляцоўка. А вось што мяне тут реально моцна ўразіла, калі гэта яшчэ абнесена было плотам, і я не бачыў, зараз вы просто таксама, я думаю, офігееце. Так, і поворачиваемся, ідем, і що ж ми бачимо? Опа-на, глядите. Знову ж для роваристів, трукачів, скейтбордистів і інших зроблений парк. І парк це зроблений у подножжя собора християнського православного. Але про його я не зараз буду розказувати, а крышечку поздней. І тут люди до самого позднего вечера, магчыма нават ночі, проводять час. Опа! Цікаво, хто-нибудь зробить трук? О, бачено. О, нават там. А зараз пройдемо туди, поглядимо. Хоча я боюсь, що тут я перешкоджать крышечку буду тем, кто ездит. Хотя гляди. Опа. Опа. Только что вы могли бачить один струкал еще раз. Опа, опа. Класс. Ось так ось. Я по щирості прав так, щоб у подножжя храма такий парк був, де Єревана не бачив. Звичайно, чомусь розносять такі об'єкти. Хоча насамрэч на... Так, ну що, вернемся на той бок. Нават, мабуть, коли буде місце, коли Шевченка, сяду, прочитаю коменти і рушимо далі. До речі, нагадаю, поставте подобайок, а то бачу тільки одна. Коменти, на щастя, пишуть, а ось підписки, коли хто не підписаний і подобається такий жанр, то буду вдячний, коли підпишетесь на мой канал. Я вельми давно і вельми хочу, щоб в мене було 1000 підписчиків. Це відкриває нові можливості. Класні квітки. Яны, мабуть, не натуральные. Так, бачно всюль, что не натуральные. Шкода, але ну як є. Ну, сейчас крышечку надам уваги комментам и пойдем далее. Так, ну, я, конечно, покажу свою морду в той час, когда буду читать комменты. Ну да, конечно. Дякую нашим мужнім захисникам. Прикиньте. Не, ну до это поступово дойду. Что с камерой? Муть нейкая. Хреновая камера. На жаль, я в тих умовах, в яких камера не може бути у мене лепшая. Ось как мои подписчики готовы были скинуться на лепшую приладу, то и камера была б лепшая.
А так, на жаль, якая є. Можна было б нічога не рабіць, але ну, я лічу, што лепш рабіць хоць нешта, чым не рабіць нічога. Почему такая дымка? Герани прилетели. Да я не ведаю, можа і герані, да я праспаў. Все магчыма. Тебе нават камера запотела. Не, сейчас реально не так жарко, як было. Ну, былі ж сярод вас нормальныя. Сярод вас асобныя таксама, мабыць, нармальныя былі. Але ўсё мяняецца. Тыя, каго вылечылі нармальнымі сярод нашых, ну, яны не зусім нармальныя. Я б сказаў, нават зусім ненармальныя. Але ж вы з гэтым не згодзіцесь. Так, як і наадварот. Ну, па гэтаму нам трэба жыць паасобку, вам і нам. І не лезці адзін да аднаго, толькі гандляваць і не больш таго. Бон дзя Індія, вау! Нават з Індіі хтосьці да мяне зашоў. Ну, а далей мой прям любімы камент. Я нават скрын зраблю, щоб гэты камент астаўся мне на памяці, я змог его паказаць. Як тут у мяне са скрынам? Не-не-не, не знікай, скрын, мне трэба скрын, во. Я нават дашлю это. Прикиньте, хтосьці выпендрыўся, мабыць, перакладчыкам, напісаў па-украінску: «Дякую нашим мужнім крашым захіснікам». І хренова куча расійскіх сцягаў і рукі з невядома якой цягліцай. Смерць цкунам, хлопчыкі, расейцы, бережыць сябе, любімую чекаємо. Я подозрюю, що може хтосьці просто сцягі паблытаў і паставіў расійскія. Але калі не, ну, значыць, боты. Прикольная назва аккаунта Робот Лего. Но я пазней даведаюсь, что это за аккаунт. Я маю такую дурную звычку знаходзіць людзей. Я вот думаю, забаніць этого человека адразу, які я раней рабіў, ці даць ему пожыць. Ладно, хай поживее крыху. Так, ну что, рухаемся далей. Мою морду хопіць глядзець. Я не самый прыгожы на свеце чалавек. Да, камера, конечно, асабліва в контрпромнях вельмі так сабе. Згоден. Зараз бачу яшчэ раз. Мне не надо банить. Так я же не тебе, а робот Олегу, які расійскія сцягі сюды бахнуў. А Юра Юнкевич, беларус, магчыма, ну, меркуючы по прозвішчу. Вітанкі, блин, я нават для тебе просто зноў переключусь на себе. Вітанкі з падармі, Юра. Прыемна. О, беларус. Ось уже мне крышачку лепш. Каб украинцы зашли, сапраўды, а не вот то, что там перед вашими комментами, Юра, то я был бы, мабуть, нават шчаслівы. Так, ну поехали далей. Прабачце, якая є камера. Ну, якая є. Пакуль што. Ідзем далей. Итак, спочатку... Да, астма она про себе нагадывает. Спочатку мы пройдемся и поглядим просто не спеша на дзіцячую пляцоўку. Оп. Тут я нават помолчу. Просто назирайте. О, один застался человек. Зато стало 2 подобайки. До речі, распаўсюдзьце спасылку, калі не складана, на это стрим сваім знаёмым. Больш людзей будзе глядзець, больш карысна. О, гэта я просто покажу крышачку, якая забаўка. Прикольно, правда? Это иду назад, может поместиться в один кадр. Лепш я не поместился в кадр и не загремел костями. Вау. Прикольно.
О, там таксама нешта цікавае. Можна вось так крутиться. Ну, я могу сказать, что во всякой выдумце, всяких аттракционов, подсветок и что, я згодны. Армяне, ну, мабуть, пакуль па-за канкурэнцыяй з тых, кого я бачу. Мой сябар адзін, цяпер ён у Польшы, сказаў, што в цыганшчыне вельмі маюць добрый досвід армяне, згодны. Ось такая прикольная еще штука покататься. А ось тут без приступок, просто спуск. Ось я покажу, як ось в парочках это пройдзе, потім пойду сам туди. Ось, вот такий спуск. І тепер ми пойдем так само. Еще є ось такая классная штука. Некий помнік. По шчырасці не ведаю, што за ён і каму, но бачу, що тут любяць фотаграфавацца вельмі шмат людзей. Ну, мабуть, хотя б тому, что глядится помнік реально классно. И вот там зробленные такие лавки по обидва бока. Затишное такое файное место. Можно сесть, посидеть, погутарить, поглядеть что-нибудь, побыть в своих думках. Ну, а наконт прочитать, кто умеет читать по-армянски, паспрабуйте. Паспрабую стать не кепска бачна. Не ведаю, як стать так, чтобы было бачна. Ну, камера говно. Это як быццам кніга, а гэта ось такі вось атракцыён. Паспрабую з іншага ракурса. Не, мабуть, не буду перашкаджаць. А тут, як заўжды, вадаём штучны, фонтанчыкі, але самае цікавае у гэтым месцы не гэта. Оп-оп. Опа. Люблю перашкаджаць. Так само, як не люблю, як мне перашкаджаюць, калі я штось здымаю. По гэтаму абыходу. О, оказывается, тут нават прыступкі ў ваду є. Офигеть. Прикольно. Перший раз сейчас я это зауважил, хотя бывает тут уже кучу разов. Да, здесь классные ходники, а здесь вот такие. Ну, в принципе, можно адчуць элемент экстрыма, особливо калі хтосьці на абсцасах. Ну, само собой, кафешки. А вот сейчас мы дойдем, я вам покажу самое незвычайное сполучение. Так, глядим. Глядим уважливо, что мы бачим. Я сподіваюсь, камера передає, як ні, я подойду ще з того боку. Так, теперь бачите, группа обнаженных людей, женщина и дети, и православная церква, собор докладней. И все в одном кадре. Як по мне, вельмі не слабая экзотика. И тут так само, глядите, приступки одразу в воду. Не ведаю, это намек, как бы зашли поплавали, кто хочет и что. Я б мог, але я плавать не умею. Боюсь людей перепужать, подумаю, что я топлюся, поэтому лепш не буду, пойду далей. Ну що, 6 самых упартых глядачоў моих. Ну і гэта нічога. Тут є сенс вийти в бок і пройтись крышечку сюди. Кафе, ресторан, ностальгія. Чим мене гэта зацікавило? А тут пляцоўка, де можна... Так, за дзецьмі заблытаўся, трэба неяк выйти. Можна включить, послухаць музыку, а гэта некая
маленькая концертная зала, як я зрозумів. Олег, это так само от кафе «Ностальгия» частка. Ну и такие вот ходники. Ось отсюль бачно, що там, зараз спробуємо поглядеть. Ось там можна, где-то тут можна робити концерти міні. І при тому, каля оживленої вулиці знаходиться гэты парк і гэта вся радость. Ну и, конечно, не издевляясь, вот такие тоннели в городе, в самом Ереване, разъезды на перекрыжеваниях и не только. Мне походу придется як-то ими так само научиться користаться праз некий час. По ширости мне крыху неёмко, коли я уявлю, что мне придется туда заезжать на ровары. Це ж машина і ровер, і навіть хай який-небудь скутер, это різні речі. Ну і тут збоку парк атракціонів. Його я покажу криху пізніше сьогодні, інший ракурс. І він шиковно глядиться з підсвіткою ночью, ці позднім вечором. Я тут був менавіта в такий час вчора. Зараз, конечно, все нашмат простей виглядає. Ось такий тоннель. Розв'язка. Куди він веде, не зовсім зрозуміло. Як завжди, екрани. Куди ж без гэтага. Ну и теперь мы выходим, вон еще один помник. Я то ведаю уже, что за ён, але зараз говорить не буду, покажу и расскажу. Это, до речі, один из усіх помников, в яким в таким стані шильда. Такое вражение, что это намек на адносіны до гэтага помніка. А помнік, ось такі помнік, ось читайте. Александру Грибоедову ад удзячнага армянскага народа. Ну, цікаво було б, конечно, доведаться, за что Грибоедову повинен быть удзячны армянский народ. Ну, я нават приблизно не ведаю, але чамусьці так написано. Все, идем далее. О, такая прикольная площадь. Зараз покажу вам вход у парк аттракционов. Это кафе. Вот такая вот штука. Ну, а тут стоянка для авто. Идем далее. Прикиньте, люди не пленовались на вот гэтыя штуки расфарбовать. О, глядите. Листы некие, птушки, походу, какие-то вид попугаев. Классно. Пошли далее. О, вот тут зроблена такая клумба и размаляваная. И тут. Тем, как зробить пригоже, это то, что армяне докладно умеют классно. О, мы с вами сейчас убачим на угол то, чего нават я за весь час тут был не бачив. Ще одні фонтани. Сонце світить, я нават не бачу, сколько мне там людей подобает. Сподіваюсь, не все отвалились
Ось так. Можна туди, але ми пройдемося сюди. Ось такі фонтани. Ну не так, щоб саме вражуючі, але чомусь вони не працювали всі дні, що я тут бував. А сьогодні працюють. І я скажу, доволі пригожа. Ось знову ж помник, про який є сенс розказати. І за ним знову ж собор. Але к ним я кришечку вернусь пізніше. Ось тут парк дитячий. Все по ходу. Я вельми далеко не буду заходити, показуючи парк. Так, кришечку. Бачите, тут людей дофига. Ось такий атракціон. Мне на вот у дворы в Беларуси одна из наших соседок бесплатно давала вот таким користаться. Предпринимательница. На святах розных выставляла за гроши, а свои выходные выставляла у дворы часто, бесплатно для жихаров наших. Нашего двора и соседних. Ну и вот такие аттракцион так само. Машинки. Не скажеш, що сверхэкзотика, але тим не менш, що воно є приємно, а дітям класно. Як би там ні було, а діти такое люблять. Ну і кришечку розуміння особливостей Єревана. От помника и всего остального, вон домы наверху. От этой прихожости крышечку пройдусь, чтобы показать вам одно место. До речі, шмат де так теж лавки зроблені. Класно. І що ж я вам хочу показати? Зараз побачите. Что-то ремонтуют. Вон, читайте. Россия МАЛ. Гандлевый центр российских товаров. Да. No comment, что называется. О, ось там я сейчас сяду в тіні, гляну коменти, а потім розкажу вам про то, кому ось гэты помник. Цікаво, отсыпались все, один человек таких, глядите, две подобайки. Ну, мабуть, камера людей отпухває. Привет из Сербии, Белгорода. Вай. Ну, тут треба переключиться. Вітанки, Сербія, хто мене тільки не глядить. Гэта класно, гэта приємно. І прикиньте, навіть коли ви по-сербськи написали, як останню частку, Сербія, Белгород, я явно прочитав, бо я ж белорус. Гэта роднасная для мяне мова. Не зусім, конечно, моя, не зусім зразумелая, але цалкам можна разобрацца, што за яна. І зразумець то, що написано. Я вам нават раскажу прикол, правда, не про сербскую мову. Один. Фишка в Беларуси такая є, що возили шмат техніки, включаючи телеки, ну, розної техніки з Польщі. Частей з Польщі, радей все ж з України. І вельми часто в інструкціях до такої техніки не було абсолютно русской, белорусской, украинской мови і в меню самої техніки. І ми з легкостю читали на болгарській мові, на македонській мові, на словенській так само, коли воно бувало кириллицей. І це вирішало всі проблеми. Ну що ж, пойдем далі. Камера не ідеальна, повторюсь, але ж так є.
О, 0 гледачоў. Ну ладно. Тады хтосьці не даведаецца, што гэта за помнік. А помнік вельмі цікаваму чалавеку. Я нават падайду як-то так, чтобы гэты помнік быў лепш бачны. Зараз выберам ракурс, адкуль вам яго паказваць, і раскажу. Гэта помнік чалавеку, які па сутнасці аналаг нашага Балаховіча і часткова Пісецкага. Па сутнасці гэта мікс гэтых двух людзей. Чаму мікс? Таму што в адрозненне ад Балаховіча Пісецкі не займаў ніякіх вялікіх вайсковых пасад. На маленькіх заўжды быў, не даходзіў да ўзроўня генерала. Але тым не менш, пачатак яго жыцця быў, ну, прям як у гэтага чалавека. Ну, хто дачакаўся, той малайчына. Ось зараз я вам і прачытаю пра Заравара Андраніка. Гэта, я так зразумеў, ўсё ж яго адзін з яго псеўданімаў, а сапраўды яго звалі, прозвішча яго іншае. Але вось такі цікавы чалавек, нарадзіўся ён 25 лютага 1865 года. Тады гэта была тэрыторыя Асманскай імперыі, мястэчка Шебінг. Шебінг-Архісар. Рос, вучыўся і в даволі раннім узросце ён быў арыштаваны за напад. Зараз я знайду, дзе я это оставіў. За напад на турэцкага вайскоўца. Потым ён удзельнічаў у узброеным рухе супраць турэцкай Асманскай імперыі. Потым ён ваяваў у складзе расійскай арміі на Каўказскім фронте Першай сусветнай, даслужыўся да генерала. Паміж Першай сусветнай і яго службай Расіі ён умудрыўся быў эміграваць. Это была яго першая эміграцыя. Потым ён вярнуўся. І дапамагаў адстойваць сваю незалежнасць Першай рэспублікі армянскай. Першая рэспубліка гэта то самае, што ў нас наша БНР, Беларуская народная рэспубліка. Але ў яго былі складаныя стасункі, як і ў Балаховіча, дарэчы, з кіраўніцтвам гэтай рэспублікі. Ён перайшоў і некаторы час спрабаваў, зусім там пару месяцаў, быць на баку бальшавікоў. Больш таго, ён прям сам напісаў пісьмо. Зараз знайду, дзе гэта ў мяне запісана. 14 ліпеня 1918 года ён прям сам напісаў, што пераходзіць пад падначаленне Савецкай Рэспублікі. І яго атрад паступае ў распаражэнне СНК РСФСР. О, ёпарны бабай. Але даволі хутка месціны, дзе ён змагаўся са сваім атрадам, былі захоплены таксама уже бокам турэцкім. І яму прыйшлось эміграваць. І эміграваў ён спачатку не вельмі далёка. Ён эміграваў в Тифліс. Гэтак называлі раней Тбілісі. Дарэчы, все, хто не рускамоўныя, хто прыязджае ў хостел, дзе я жыву, дагэтуль называюць яго Тифлісам. Таму можна сказаць, што назва Тбілісі є толькі ў рускай мове, в рускамоўных варыянтах і блізкіх да яе мовах. І мне 5 чалавек такіх глядзіць.
якія хутчэй з быўшага Савецкага Саюза выйшлі. О, гэта я ледь не навярнуўся, ну бывае. А в куче мов, асабліва мов з рэгіёна Блізкага ўсхода, хто прыязджае, там толькі слова цифліс ужываюць, ніякага Тбілісі. Вось так вось. Так вось, дарэчы, пра Андраніка. Ён таксама удзельнічаў у першай балканскай вайне, зноў жа на баку супраць Турцыі. Вось не любіў ён турак афігенна. Ён мае ўзнагароды кучы, прям зусім кучы разнастайных краін. Ось я зараз нават знайду. Мае нагороды Расійскай імперіі, Першай Рэспублікі Арменія, Балгарыі і Францыі. Адным словам, чалавек быў непаседлівы, баявы, але пражыў недоўга. В 1927 годзе, 31 жніўня, ён помер. І помер ён у ЗША, у Каліфорніі, у горадзе Чикаго. Адным словам, з Сакартвела ён потым патрапіў туды. Вельмі непаседлівы чалавек. Але явна варты павагі. Як любы чалавек, які штосьці зрабіў у гэтым жыцці. Хаця чалавек, які ўмудрыўся вырасціць і выхаваць класных дзяцей, таксама вельмі варты ўвагі. Так, зараз пойдзем мы туды, я вам пакажу, як абсталявана все в саборы. І думаю, куды. От, походу, туды трэба. Таму што тут вельмі цікава падымацца трэба. Ну і будзе трэніроўка для маёй дыхалкі таксама. Таму што хай не вельмі рэзка, ніяк на каскадзе. Але прыйдзецца падымацца ў гору. Прыкіньце, гэта ўсё, калі цёмна, гарыць. Рэальна, калі хто захоча сюды папасці, ідзіце сюды вечарам. В разы прыгажэй. Ось так вось. И это все светится вечером. Все светится. Просто шик. Была бы у меня лепшая камера, я бы таки стрим явно рабіў не днем. И заравар Андранік. Экраны. Бачыце, Ереван таки будуецца. Разбудоўваецца далей. Можна было пайсці по прыступках. А можно вот туда, где съезд. Ну, по приступках уже зачем так тренировать. Свою выносливость я не буду. Не кепска так. Посаженные идловцы, альбо туя. Не, туя посаженная. Для при этом дикая трава вон расте. І па шчырасці, вось не бачу, щоб її косілі. Не разумею, навошта, но абсолютно нікому не перашкаджае. А вот адсюль прыглядзіцесь, бачна яшчэ крышачку дзіцячага парка, атракцыёнаў. Адсюль такі від. Цікаво, будет где-нибудь отчиненный собор, как попасть внутрь днем, ці не будет. Вот собор, а вон там приглядитесь наверсе. Талерки. И тиш... А, не талерки. Думал, это талерки спутниковые. Не, это гукоузмацняльники. Вай. Ну, тут я крышечку помолчу. Бо дыхалка мне не идеальная. Вон отсюль бачу, что отчинено. Думаю рассказать, что это за собор. И вы сами пошукаете в интернете. Вон там написано. Зараз подойду
зернем. Ну, вы не прочитаете. Але я читаў, што гэта за месца. Гэта сабор, які пабудаваны ў гонар 1700годдзя прыняцця Арменіі хрысціянства як дзяржаўнай рэлігіі. Хрысціянская праваслаўная царква адна з самых старых у свеце. Я не ведаю, самая старая или на другім месцы, але гэта, здаецца, не так важна. Гэта важна адзначыць, што калі тыя, хто любіць называць сябе старэйшымі братамі, расейцы, яшчэ ў прынцыпе не існавалі як такавыя, і нават калі мы толькі пачыналі зараждацца, як нашы прапродкі беларусаў, украінцаў і іншых усходніх славян, тут уже была хрысціянская цывілізацыя. Пачыналася яна, дарэчы, яшчэ раней. Было такое царства Урарту, але гэта асобная тэма, вельмі доўгая. Пра яе я магу зрабіць, у прынцыпе, ролік, калі раптам каму гэта будзе цікава. Зато я зараз убачыў то, што мяне радуе. Можна ісці не па прыступках, а тут, аказваецца, таксама заезд є. Скажаце зараз, о, лянівы. Ну, блін, магчыма. О, зараз сюди пойдем. Одним словом, тут зроблено все так, що чоловік, який не може ходити, а з вазком їде, цілком може сюди потрапити. Ну що, поспробуємо зайти в сам собор. Вон там, бачите, відчинено. Треба ніяк зняти який пригожий надпис. Ну, в таке місце, щоб зайти, треба зняти шапку. Чекайте. Так, ну ось я підрихтований, зараз зайдемо і поспробуємо поглядіти. Ну, як я бачу, камера моя цілком здольна передати. Яй-яй-яй. Підсвічник в стилі віків вельми старожитним. Почекайте. Не? Нет, А, извините. вы ж не против, что поснимаю? А может, просто так было бы интереснее, вы могли пару слов про это место рассказать, не? Конечно, могла бы. Я могла бы. А, по-русски? Я вам расскажу. Нет, так на микрофон так лучше. На микрофон? Я сейчас вам просто дам. О, микрофончик. Что это за место? А, ну сейчас расчитается человек. Сейчас человек рассчитается. Подождите. Это я стрим веду, белорус. Я то по-белорусски говорю, но вы же не умеете, то по-русски можем. Не обязательно надевать, просто чтобы микрофон было вот где сам. Здесь? Да. Микрофон. Так? Так, можно вас тоже покажу? Нет. Не, ну тогда просто не расскажите, хочу. не буду Ну показывать. ладно, давайте я шарфик, да? Мгм. Ну просто если одеть, оно будет даже удобнее. Ваши православные не скажут, что это за... Ну скажите, сниму, не скажите, не сниму вас. Правда, Надену я сейчас это? Да? Да. Обязательно? Ну, оно просто удобнее. Не, ну можете вот такое поднять и говорить. Поднять и говорить так? Нет, руки у меня будут болеть. Да, давайте. Хорошо так. Ну, рассказывайте, что это за место. Уже? Да. Наша церковь в Ереване самая большая церковь. Называется Святой Григорий Просветитель. Почему Святой Григорий? Потому что эта церковь построилась на честь 1700-летия христианства в Армении. 301-2001. Первым было открытие. А наш святой Григорий Просветитель является
отче нашей веры, наш великий мученик. Он 13 лет, 14 лет сидел в яме около змей и скорпионов за Христа и для Христа. Вот русские всегда говорят, что наша церковь называется Григорианская. Они заблуждаются. Наша церковь христианская. Первая христианская церковь в мире. Мы, да, это гордость для нас, но мы этим не воспользуемся никогда и так далее. А вот здесь, здесь, да, вот это сооружение называется балдахин. Это 17 века, в 1670 году построилось и всегда находился в Эчмиадине, место, где спустился единородный. Вот город так и называется. Спустился единородный. Эчмиадин. Центр христианства всех армян. Ну, как Ватикан, да, в Риме, так и Эчмиадин в Армении. А здесь находятся мощи нашего святого Григория Просветителя, который нам подарил, который нам подарил тогдашний папа Иоанн Павел II, потому что мощи святого Григория находятся в основном в Ватикане. Вот так. Мерсишат. Очень-очень интересно. Мерсишат это плохо говорить, спасибо. Шнорокалютюн. Шнорокалютюн. Ну, меня так научили, ваши были. Вот такая маленькая экскурсия и рассказ от одной из работниц церкви. Сейчас мы пройдемся, посмотрим дальше. Вот глядите. Там тоже что-то не казали. Все, выходим потиху. Ще раз вам шнуроколотюн, як у нас говорять, дякуй. Ось так ось. Кому було цікаво, той, що називається, поглядів. Тепер йдемо далі. Уже будемо наближатися до кінця стрима. Ну, вот тут буде лавка.
Але яшчэ хвілін 10-15. Вот так збоку гэта царква. Сейчас за ним в тень зайду, погляжу, колькі можна зараз глядзець народу. Ось так, сказали, что Мерсишат нехороший вариант, сказать дякую. Треба шнурок лучун. Шнурок лучун по-армянски дякую. Вишка. О, а я тут не бачив, мог би вийти прямо сюди. Адже лучун це до побачення. Оказывается, я мог выйти сюда. Ну, не вышел. Вентиляция. Лицевый бок классный, а вот тут уже крышечку вот так. Не найлепшим чином. Зато отсюда можно классно поглядеть на вот этот парк скейтбордистов. Ну и, конечно, огроменная колькость граффити. Тільки там зараз мене глядить всього один чоловік. Ну саме у парти. Ось такий парк. Просто кришечку поназираємо. Цікаво, є ось такий парк, кришечку поназираємо. Цікаво, що як эта жінка сказала про русских, що Яны зусім не першая царква. Прям подваливались большасць гледачоў. Но не падабаецца, правда. Ну, поназирали, людей мало, а тут во и посидеть можно, як амфітэатр. Чтоб хтосьці катаўся, а хтосьці бацькі, напрыклад, ці сябры сидели, назирали. Ну, а цяпер пойдзем уніз. І убачым, што є не толькі упарадкаваная і шыкоўная часть. Ззаду, ну, не так, каб вельмі файна. Ну, гэта кантрасты. Хаця я так скажу, гэта, мабыць, кантрасты не толькі Еревана, а ў прынцыпе большасці гарадоў в свеце і крупных в тым ліку, дзе є штосьці вельмі шыкоўнае, а штосьці абы-якое. Дарэчы, зараз падайду, адну таксама адметную рэч пакажу. Глядзіце, сонечныя панелі. Ліхтары гэтыя, я так разумею, днём накапычваюць энергію, а ночью и вечером светят. Энергосберегание. Ось так ось. Место насправді класне. Коли раптом будете в Єревані, ось сюди докладно треба сходити і провести тут час. А коли ви раптом ще скейтбордист, то вы можете прям со скейтбордом провести час. Ось так. Ну, идем далей. Я, конечно, не поглядел, что у меня гук, магчыма, быў не так, каб найлепшы, апошнія пару десяткаў хвілін, бо микрофон был далеча. Так, да, тут приступки довольно крутые. Ось мы зараз отсюль идем. Ось конкретно в гэтым месцы куча забарон. Что тут, собак выгульваць нельга, только каля помніка их можно.
не топтати траву, не викидувати сміття, не палити, не пити. І є камери відеоназирання. До речі, ось така так само інсталяція. І навіть сметниця. Курки не кидати. І ось така прикольна лавка. Ну что, туда и пойдем? Не, пошли туда и пройдем. По приступках бегать, конечно, мне ось промзара не хочется. По этому пройдем, по ровному. Вот такие плавный спуск униз. Это так само особливость Єревана. Є місце, де можна напружити себе, йти по приступках, або їхати доволі круто підіймаючимися дорогами. А можна просто тунелі, ще куди прозмістини, які дадуть вам піднятися на ту ж висоту з більшим пробігом і проходом пішо, але з меншим напруженням. Гэта тут насамрэч вельмі шмат дзе такі падыход. Адным словом, хочаш так, а хочаш гэтак. Вось, все равно прыйдзецца даволі моцна ўніз ісці, але без прыступак. Вот, дзяўчына умудряецца нават ехаць. Одна, до речі, з асаблівасцей Єревана вельмі шмат слізкіх камянёў в самых розных месцах. Самое неприемное вот то, что нават в крамах слизкая подлога амаль усюды. Я не один раз летнім навернуўся, калі заходзіў у крамы. І вось зноў жа можна пойти по прыступках, а можна плавно. Пойдем плавно. Прыступак яшчэ сёння мне будзе багата, поэтому паспрабую крыху меньше па іх хадзіць вось прям зараз. І куди ми виходимо? До речі, ось тут класне освітлення. І я робив прямо ось тут один со стримов. І розказував про війну в Абхазії і про захоп Сухумі. Бачу, люди підвалювались, амаль всі. Подобаєк тільки 3. І куди ми вийшли? Зробили круг і вийшли знову до пам'ятнику. До помника. О, русизмы и тросянка от часто говорення по-російську з тими, хто нічого не ведає, сказывается. Гамон. Ну что ж. Переключусь на себе. Ну что, господарство. Фух. Дякую всім, хто сьогодні склав мне компанию прогуляться по этому классному парку. Бачу, отвалились апошние глядачи, коли я показал свою физиономию. Я что, таки страшный? Здається, симпотный. А так на угол своеособліво виглядаю. Что ж, еще раз с вами было всеми вельми приємно. До побачення, дорогенькие. До новых зустріч.